Книга выходу, раздел 25. «І сказав Господь Моїсею, кажучи, скажи синам Ізраїля, каб собрали для мяне дары, прыміце іх ад кожнага чалавека, які прапануе дар добраахвотна. А вось тыя рэчы, якія вы павінны прыняць: золата, срэбра і медь, і пурпур, і гіяцынт, і чырвань, і весон, казіную поўсць, і шкуры бараноў, пафарбаваныя ў чырвоны колер, і шкуры сінія, і дрэва акацыі, алей для каганцоў, вострыя духмяныя рэчывы, каб прыгатаваць алейкі і насладзейшае курэнне, камяні оніксавыя і самацветы на аздабленне эфода і нагрудніка. І хай зробяць мне святыню, і я буду жыць паміж іх. Усё целкам адносна скініі, як я табе пакажу, і ўсе пасудзіны на служэнне ў ёй зрабіць такім чынам. Хай зробяць яны каўчэг з дрэва акацыі. Даўжыня яго хай мае 2 локці з паловаю, шырыня 1,5 локця, вышыня таксама 1,5 локця, і пакрыйце яго найчысцейшым золатам знутры і звонку, і зрабі вакол яго залаты вянок, і адальеце да яго 4 залатыя кольцы, якія ўмацуйце на 4 ніжніх вуглах каўчэга. 2 кольцы хай будуць на адным яго баку і 2 на другім. Зрабі таксама з дрэва акацыі жэрдкі і пацягні іх золатам, і прасунь іх у кольцы, што на абодвух баках каўчэга, каб несці яго з іх дапамогаю. Яны заўсёды будуць заставацца ў кольцах і не будуць ніколі з іх вымацца. І ўкладзі ў каўчэг сведчання, якое я дам табе. Зрабі таксама перамольню з найчысцейшага золата. Даўжыня яе хай мае 2,5 локці, а шырыня 1,5 локця. Зрабі таксама 2 херубінаў з золата і чаканай працы з абодвух бакоў перамольні. 1 херубін хай будзе на адным баку, а другі на другім. І зрабі херубінаў на перамольні на абодвух баках яе. Хай узнімаюць крылы ўгору і закрываюць сваімі крыламі перамольню. І хай яны глядзяць адзін на аднаго, і твары іх будуць звернуты да перамольні, якою павінен закрывацца каўчэг, у які пакладзі сведчанне, якое я дам табе. І буду сустракацца там з табою, панад перамольняй, паміж 2 херубінаў, якія будуць на каўчэгам сведчання. Буду гаварыць з табою пра ўсё, што загадаю праз цябе сынам Ізраіля. Зрабі таксама стол з дрэва акацыі, што мае 2 локці даўжыні, і локаць у шырыню, і 1,5 локця ў вышыню. І пакрый яго найчысцейшым золатам, і зрабі на ім вакол залаты вянок. Таксама зрабі для яго ліштву, вышынёю ў 4 пальцы навокал. Зрабі і залаты вянок над ёю. Падрыхтуй 4 залатыя кольцы і ўмацуй іх на 4 вуглах для кожнай ножкі таго стала. На ліштве хай будуць залатыя кольцы, каб прасунуць іх у жрэткі і каб стол можна было насіць. А самі жрэткі зрабі з дрэва акацыі і задобі іх золатам, і будуць насіць з іх дапамогаю стол. Прыгатуй і чары, і фіялы, і катэры, і кіяфы, у якіх патрэбна прыносіць узліванне з найчысцейшага золата. І кладзі на стол хлябы, пакладныя перад абліччам маім заўсёды. Зрабі таксама пасвечнік чаканы з найчысцейшага золата, падножжа і стражань яго, чары і яблыкі з кветкамі хай будуць адлітыя ў адно цэлае. 6 галін павінны выходзіць з бакоў, 3 галіны з аднаго боку і 3 з другога боку. 3 чары ў форме міндалевага дрэва з яблыкамі і з кветкамі на адной галіне. Такім жа чынам 3 чары ў форме міндалевага дрэва на другой галіне, таксама з яблыкамі і кветкамі. Хай гэта будзе твор 6 галін, што павінны выходзіць са стрыжня. А на самім стрыжні свечніка павінны быць 4 чары ў форме міндалевага дрэва з яблыкамі і кветкамі. Па адным яблыку пад кожным 2 галінамі ў 3 месцах. Усіх іх, што выходзяць з аднаго стрыжня, атрымліваецца 6. Такім чынам, яблыкі і галіны
будуць з ім адным цэлым, і ўсё вычаканена з найчысцейшага золата. Таксама зрабі да яго 7 лямп і пастаў іх на падсвечнік, каб асвятлялі пярэдні яго бок. Таксама да яго зробіш шыпцы для зняцця нагару і пасудзіны, дзе збіраецца нагар, хай будуць найчысцейшага золата. З талента найчысцейшага золата трэба зрабіць падсвечнік і ўсе яго прыналежнасці. Глядзі, каб зрабіў паводле ўзору, які быў табе паказаны на гары.